человек. Ярик. Юля. Не-не-не-не-не, яшчэ раз не. Я не буду займацца гэтым. Але чаму? Ты больш гэта твоя місія. Ты павінен пайсці тады, Габрыэль. Урэшце рэшт, у цябе няма выбару. Вядома, у мяне ёсць выбар. Пакуль я лічу гэту місію бессэнсоўнай і незразумелай, то у мяне ёсць выбар. Усё я сказаў вам, што не пайду я. Растлумач нам, што гэта маецца быць за сустрэча і чаму ты не хочаш гэтага зрабіць? Тому что...
Чаму ты не хочаш пайсці на зямлю? Што азначае гэтая нервовасць? Вашы галасы падчас чуваць рэпетыцыю анёльскага хору. У чым тут увогуле справа? Габрыэль паўстае супраць Божай волі, не хоча выконваць даручэнне, якое даў яму пан Бог. Не. Так, гаворка ідзе пра нешта такое значнае, што я пайшоў бы адразу. Дык сама ідзі да Марыі, не разлічвай мяне. Пачакай. Давай проаналізуем усе факты. У чым заключаецца Божая воля, якое даручэнне ты атрымаў і куды табе трэба ісці. Бог попросил пайсці мяне да маладой жанчыны па імені Марыя. Я павінен вясціць, што яна родзіць Божага сына. Ён будзе збаўцам свету. Святыя нябёсы, няўжо гэта павінна адбыцца зараз? Ну так. Бог их так полюбил, что посылает збавцу на землю. Бог заходит особисто в своем сыне. Хоць яны гэтага цалкам і не заслугоўваюць. Ты што, яшчэ гэтага не зразумеў? Ты ж так даўно у Божым валадарстве Божую любоў нельга заслужыць, бо Бог адорваў любоў усіх, а асабліва тых, хто ўвогуле я не заслужыў. А цябе, Габрыэль, гэта Марыя павінна пра ўсё даведацца? Я павінен паведаміць ёй, што яна зацяжарыць. Яна гэтага яшчэ не ведае. Зачаць дзіця ад Духа Святого. У гэта не паверыць ні адзін чалавек. Менавіта тады мне прыйшлося зрабіць сябе вар'ята. Тады я сказаў Захару, што яго жонкі Альжбеты, нягледзячы на тое, што на абодва былі дастаткова старымі, народзіцца сын. Ён раскажа людзям пра хуткае прыйсце збаўцы. Вядома, гэта Захары не зусім не паверыў. Я стаяў у гэтым храме як дурань, але потым прыйшлося пакараць яго за неглахатой з даверу. Мне потым шкада яго стала. Але цяпер гаворка ідзе зусім пра іншае. Так, толькі цяпер яшчэ горш. Бедная Марыя нават не замужам, а тут патрэбна нарадзіць Божага сына. Сына, усе будуць прагаджаць ёю, і тады яе жанік Юсуф загадае каменаваць яе, і гэта не будзе дзівам. І ўсё па гэтых павінен я расказаць я? О, не, толькі не я! Я ведаў, што ён рэшце-рэшт зробіць гэта, бо іншага выбару у яго не было. Але я ўвогуле не за гэта пратэставаў. Добра, тады па якой прычыне ты згадзіўся адправіцца да Марыі і аб'явіць ёй, што яна будзе маці Бога? Таму што
Потому что я еще раз про это подумал. Я твердо верю, что Бог не дарует такое задание, як Мария, задание просто так, потому что ён усё гэта гениально запланаваў. Згодна з яго планам, Мария пагадзілася на гэту незвычайную прапанову і даверылася свайму жаніху. Ён дазволіў усё растлумачыць ёй. Замест того, каб пакінуць яе, я дастаткова ведаю Бога і магу з упэўненасцю сказаць, што Бог не дае людзям такія задання, якія ім па сілу выканаць. Я про гэта давно ведаю. Што сказала Марія? А якая яна? Як выглядае? Прыгожая? Гэй, што вы там балбочыце? У дадзеным выпадку гэта ўвогуле не мае ніякага значэння. Добра, няхай Габрыэль раскажа пра ўсё. Спачатку Марыя крыху спалохалася, але потым свяцілася ад радасці. У любым выпадку склалася такое ўражанне, што мая павінна не была для яе дрэннай, а наоборот шчаслівай. А што будзе далей? Вы бачылі, за якім страхам у вачах яны глядзелі на нас? Здаецца, што ад страху они ахвотна схаваліся пад зямлёй. Але толькі на пачатку. І яны, відавочна, нам не паверглі. Для іх было гэта відаць неўзаброеным вокам. А ты паверыў бы анёлу, асабліва, калі б яго не ведаў, да яшчэ пасрэдзі ночы. Паверыў бы, што Бог заходзіць асабіста на зямлю, каб змяніць усё твоё жыццё. Так, сапраўды, гэта цяжка зразумець. А потым пастухі без вагання адправіліся ў Бэтлеем. Іх нічого не магло спыніць. Так моцна яны хацелі ўбачыць Езуса ў яслях. Няўжо гэта не цудоўна, што Марыя, Юзеф і маленькія дзіцятка больш не будуць самотна ў заездзе? Самотныя? Ты сапраўды так лічыш? Гэта не можа быць. Ідём, паклічам астатніх. Усе людзі павінны пайсці ў Бэтлеем. Сказала зорка нам, тому ідем туди же, де покликає наш пан. Достань його тлеє, хутчей же йде. І кожен з нас хоче своє дари нясне. З'являюся я Каспар, і золото вязу, якое немаўляце, як дар свой прынясу. Бо гэта значыць міласць, і он ей навучыць вас. Бо міласць гэта золото, в сэрцах нашых ценны дар. Я король Мельхиор, як дар кадзілу дам. Молитву моц святая, хай прыме Бог наш пан. Молитвы гэты сімвал і даст надзею людзям у самы цяжкі час.
Мяне зовут Бальтазар, і я несу свой дар, бальзам духмяны з мірі, што гоіць раны нам. Цудоўны лек для цела, каб ж вылечыць душу. Бог стаўся чалавекам, збаўленне прынёс нам. Вы, короли, так спешные дети, и кому дорогие дары вы несете? Стараемся мы в Вифлеем, по дороге ж Богу дитяти несем. Да и мы с вами рушим дорогу, как в Вифлееме привидать Бога. Магчыма, яшчэ хтосьці з намі хоча пайсці, свой паклон народжанаму забавіцелю скласці. Международная богиня, поддержишь нас с нами в Вифлеем, дары даются под Божьего Сына. Я хочу з вами пойти у племя Єсуса знайти. А ти хто такий? Я Матвейка Обібочек, цалком я не дренний хлопчик. Мама каже, мой синочек, мой маленький Обібочек. Цілий день я відпочиваю, ось який живот я маю. Тато ж каже, гультай, хутко з ложку, уставай. Шлях до Єзуса далекий, не сіліться бігоки. Коли ж колядку проспіваєш, свою ляноту поканаєш. Я уже охоту маю, за ньом я разму, заспіваю. Після Анёльської королівської наради запрошуємо вас до нашої громади. Раскажу вам по секреті, адбылося, што ў свеце. Хоць за носа спаваджу, усю праўду раскажу. Бачыла на свае вочы сонца, як узышло ўночы. Заяц з'еў у лесе лося. Вось што ў свеце адбылося. Ты мою ману убачыў, гэтым сэрца перайначыў, і на больш і лгаць не хоча. Хто мне беднай дапаможа? Лепш разам з анёламі калядку заспяваць.
Ці можна і мне з вами? Уцячы хачу ад мамы, штодня гаворыць быцца, нема сіл ад яе бараніцца. Адчуваю я велізарныя мукі, калі мыла бяру ў свае рукі. А мама ўсё дакучае: вымый твар, памый нагу, я так болей не магу. Не, прабач, але цябе ўзяць не можам да сябе. Каб з намі да Езуса пайсці, трэба ў парадак сябе прывесці. Анял дадуць табе мыла і грэбень, больш, калі ласка, ты ім не грэбай. Каб мне Езуса спаткаць, згодна я чысцюляй стаць. Усё, гатова. Для Бога ты змяніла сябе, таму чакае ён цябе. Пасля анёльскай каралеўскай нарады запрашаем вас да нашай грамады. Я Марыська Прыгажулька, вельмі зграбная дзяўчулька. Модна і стыльна люблю апранацца, увесь час на сябе ў люстэрку любавацца. Люблю камяні, бранзалеты, пястёркі. Усё, што патрэбна для сапраўднай красулькі. Што ж, сябе ты вельмі любіш, хараство сваё галубіш, толькі шпількі і абноўкі для прыгажосці не сяброўкі. Сапраўдная краса адна у сэрцы тваім схавана яна. Мудрасць слоў твоіх здзіўляе і задумацца прымушае. Не патрэбны ім больш шпількі, пясцёнкі, хаця толькі каб мне да Езуса ўзялі, а з гэтых модных абнокаў шыю лепш для Езуса падарунак. Пасля анёльска-каралеўскай нарады запрашаем цябе мы да нашай грамады. Неадольна ад калыскі цягне мяне з лыжкі ў міску. Кожны раз хачу, каб неслі мне ў ложак і піць, і есці. Зема хоча ўсе ватрушкі, і цукеркі, і пампушкі. Сама з сладкімі паласаюся і ні з кім не падзялюся. Калі да Бога хочаш дастацца, са складнасцю сваёй павінен развітацца. У мяне яшчэ засталіся 3 шакаладкі для Юзефа, Езуса і яго маткі. А на доказ таго, што не пойду больш скупой, раздам свае ласункі я дзеткам малым. Пасля анельскай каралеўскай нарады запрашаем цябе да нашай грамады. Усе мне ўсё забраняюць, нічога мне не дазваляюць, не даюць ніводнай цацкі, не гуляюць у пятнашкі, толькі кажуць у гульні: плаксу пальцам не крані, не чапай яе, хай скача, хай сама з сабою плача. Вася, калі ж падзеш з намі, то ся залёш слязамі. Я ўжо плакаць перастала і вясёлую калядку прыгадала. Пасля анельскай каралеўскай нарады запрашаем вас да нашай грамады.
Здається мне, мы уже близко. Так, сапраўды, праўда твоя. Зорка, што перад намі плыла, да стайні гэтай нас прывяла. Вітай, о Божье дитя, мы обошли немало земель, как одолеть гэты нелегкий шлях з усходу аж до Бетлеема. Як тут пригожа, ходите усе ближей. Глядите, и пастушки уже тут дары свои принесли пану. У гэтай стайні усе нібы зачараваныя. І Юзаф, які дзіця на руках трымае. І Марія, што на дзіця з любов'ю пазірае. Ах, якая яна прыгожая. Я сапраўды шчаслівы, што паведаю ёй тое, што адбылося тут гэтай ноччу. І я вельмі рады, што Бог не пакінуў яе адну ў гэтую непростую хвіліну. Калі б усе людзі ведалі, насколькі яны могуць даверыцца Богу. І нам. І наколькі вялікую міласэрнасць Бог ім можа даць. Гляди, Мария, какие у нас гости, приветливые дети, пастухи, анёлы и короли. Скажите нам, кто вы и откуль пришли? Коли Иисус подрасте, мы расскажем ему про ваш визит. Нас Бог з неба паслаў, каб дапамагалі дзецям і каралям. Я, король Каспар, золото прими от меня удар. Я, Мельхиор, мой подарунок кадила, у знак поклонения оприми у миссии. Мяне зовут Бальтазар, і я покорливо прошу, возьмите удар миру, якую я вам приношу. Витаем мы тебе, Иисус, наш Избавитель. Народился ты на сене, грехов откупитель. Прими от пастушков гэтые пенные дары наших верных сердцев, щирые ахвяры. Прими от нас, Боже, и стиплую подяку за Твое святое объявление нам, за то, что за ласки Твоей открываешь для нас браму милосердности перед Твоей боской велишу, у покоры мы схиляем колени. Просим Тебе, наш маленький Иисус, каб увесь свет поверил в Твое народжение, и каб сегодняшние дня все люди хотели крыху больше сделать для своего избавления. Я, Матвейка, якого усе называли ледак, але зараз узяв усю волю у кулак і хочу пообіцяти, що ніколи не буду гультавати. Была я Катеринка Хлустинка, а стала сумленная девчинка. А сегодня сразнули, я перетворился в чистюлю. Больше с модой не сябрую, усны помадой теперь не малюю. А я принесла трошки ласунку для святой семьи от нас почасту. Без причины плакать перестала, шмат новых сябров придбала. Мы, пастушки, приносим степлый почастунок, але и от нас, маленький Иисус, прими подарунок. Дякую вам, анёлы, дякую вам, короли, за то, что пришли наведать Иисуса. Я так само хочу похвалить усіх тих добрых деток, что пришли так моцно змянились. Нехай ваша радость застанется в наших сердцах, бо гэта напрыгажэйшае свята Божай любові. Няхай ваши мары здзейсняцца ў гэтую святую ціхую ноч нараджэння. Няхай ваше сердце состранится у Богу и будет спевать, шчыра спевать, наполненной братерской любовью. У мяне да вас есть невялічкая просьба. Заспевайте, калі ласка, якую-нибудь колядку, а я пойду залюляю Иисуса.
Еще браво, браво, браво для наших актеров. Великий дякую і дзецям, і моладзі за гэтую цудоўную батлейку, якая ўсім нам перадала такую атмасферу гэтай той цудоўнай начы, калі Бог зайшоў з неба, каб быць Богам з намі. І гэтае такое каляднае прадстаўленне пераказала галоўны сэнс гэтых святаў. Бог так полюбіў кожнага з нас, што запрагнуў быць так блізка чалавека, каб дзяліць з ім яго лёс, каб быць Богам з намі і Богам для нас. І гэтае прадстаўленне для ўсіх нас было такім абвяшчэннем Божага Слова. А маленькія артысты на гэты час былі для нас такімі анёламі, як цяпер тут перад намі, якія абвяшчаюць Божае Слова. І нашым заданнем цяпер з'яўляецца тое, каб гэтая навука, якую мы пачулі, прынесла ў нашым жыцці таксама благаслаўлёны плён. Вялікі дзякуй для сясцёр нашых, якія былі галоўнымі рэжысёрамі, для ўсіх удзельнікаў, для моладзі, для ўсіх таксама, усім гледачам таксама дзякуй вялікі і запрашаю цяпер да радаснага святкавання свят Божага нараджэння. А нашым артыстам яшчэ раз брава!
Абвяшчаем вам, браты, добрую навіну, радасць вялікую для ўсяго народу. Прыміце яе усім сэрцам. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі на пачатку Бог стварыў неба і зямлю, і загадаўшы ёй змяняцца цягам вякоў, захацеў, каб вада дала ў дастатку паўзуноў, душу жывую, і каб лёталі птушкі над зямлёй. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі Бог пажадаў пасяліць на зямлі чалавека, створанага паводле яго вобраза, каб панаваў чалавек над цудоўным светам і, сузіраючы веліч стварэння, у кожны час праслаўляў стварыцеля. Прайшло шмат тысяч гадоў, і за гэты час злыя намеры чалавека напоўнілі свет грахом. І тады, вырашыўшы Бог, ачысціць свет праз воды патопу. З таго часу прайшло амаль 2000 гадоў, і Абрагам, наш айцец у веры, паслухмяны Божаму голасу, адправіўся ў невядомую зямлю, каб даць пачатак выбранаму народу. З таго часу прайшло амаль 1250 гадоў, і Маісей правёў дзяцей Абрагама праз Чырвонае мора па сушы, каб гэты народ, вызвалены ад рабства фараона, стаў вобразам сям'і ахрышчаных. З таго часу прайшло амаль 1000 гадоў, і Давыд, пакорлівы пастар статка Єсея, свайго бацькі, быў намашчаны прарокам Самуэлем на вялікага караля Ізраіля. З таго часу прайшло амаль 700 гадоў, і Ізраіль, які пастаянна упадаў у невернасць і не жадаў слухаць Божых прарокаў, быў пераселены ў Бібліён да халдэяў. І вось тады Ізраіль, пакутуючы ў выгнанні, навучыўся спадзявацца на збаўцу, які прыйдзе і выбавіць іх з няволі. Ён навучыўся чакаць Месію, які прыйдзе да яго, як гэта абвяшчалі прарокі. Месію, які прыйдзе і ўсталюе новы парадак, спакою і праўды, любові і свабоды. І нарэшце ў час 194-х алімпійскіх гульняў у 752 годзе ад заснавання Рыма, на 42 годзе панавання імператара Аўгуста, 2000 гадоў таму у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, занятым у той час рымлянамі, у Дзевы Марыі, жонкі Юзафа, з дому і роду Давіда, нарадзіўся Езус. І пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Езус, Бог вечны, сын Айца справядлівага і праўдзівы чалавек, названы Месіяй і Хрыстом, збаўца, якога чакалі людзі. Ён – Слова, якое асвячае кожнага чалавека. На пачатку ўсё праз яго сталася. Ён – дарога і праўда, і жыццё. Прыйшоў, каб пасяліцца між намі. Мы, паверыўшы ў яго, сабраліся сёння ў гэтую святую ноч, а дакладней, гэта Бог сабраў нас, каб мы радасна і ўрачыста святкавалі нараджэнне Пана і абвяшчалі нашу веру ў Хрыста, збаўцу света. Узрадуйцеся, браты, святкуйце і слаўце навіну, самую прыгожую навіну ва ўсёй гісторыі чалавецтва.
imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Святое Евангелие поводле Луки каже, что Найсвятейшая Панна Мария, народивши своего сына, поклала его у ясли, бо не было для их места у заезде. На успомин об гэтым напередодні народження Пана мы упрыгоживаем у наших домах ялинки, а под ими ставим маленькие бетлеемские ясли с фигуркой дитяти Иисуса. Молимся до Небесного Отца, які з любові до людей послав у свет своего Сына, каб мы были готовы с верою принять Иисуса у свое сердце. Святый Ойче, Ты так полюбил свет, что послал нам Иисуса, Твоего милованного Сына, народженного с Панны Марии, каб нас привести до Тебе. Нехай поводле Твоего благословления гэтая фігурка дзіцяці Єзуса, нараджэнне якога мы адзначаем, будзе знакам ягонай прысутнасці і Твоей любові. Добры Ойча, адкрый нашае сэрцы, каб мы з радасцю прынялі Єзуса і бачылі яго ў кожным, хто патрабуе нашай любові. Табе хвала і пашана ва ўсе векі вечныя. Witaj, Zbawco, żądany. 4000 lat wyglądany na Ciebie, Króle, prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie. Oto zwiastuję Wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się Wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. Umiłowani w Chrystusie Panu, bracia i siostry, jeszcze niedawno zasiadaliśmy przy wigilijnym stole. Był opłatek, którym dzieliliśmy się z najbliższymi. Były życzenia, które składaliśmy sobie nawzajem, a teraz jesteśmy tutaj w naszej ludzkiej farze, bo nie wyobrażamy sobie Bożego Narodzenia bez pasterki. Co naprawdę sprowadza nas dzisiaj do naszej świątyni, co sprawia, że co roku o tej porze pustoszeją ulice naszych miast, że tyle świątyń, które przez większość niedziel wydają się zbyt obszerne, dzisiaj są przepełnione.
co sprawia, że nawet ci, którzy na co dzień nie zwykli naprzykrzeć się Panu Bogu, dzisiaj nie krępują się śpiewać na cały głos kolęd. Moi drodzy, Bóg kolejny raz przychodzi do nas w tajemnicy Bożego Narodzenia. On nie narzuca nikomu swojej obecności. Jak nie narzucał się mieszkańcom betlejemskich domów, którzy nie otworzyli drzwi w noc Jego przyjścia na świat. On wyraża jedynie gorące pragnienia przyjścia do każdego z nas i przyjdzie, jeśli Mu na to pozwolimy. Dzisiaj, moi drodzy, odmawiając nasze wyznanie wiary, przyklękniemy na dobrze znane nam słowa: On to dla nas, ludzi, i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i stał się człowiekiem. Wymawiając te słowa, niech każdy z nas zrobi to w poczuciu wielkiej wdzięczności i niech pomyśli wyjątkowo tylko o sobie. To dla mnie, naprawdę dla mnie, Bóg stał się człowiekiem. A teraz, sercami pełnych wdzięczności i uwielbienia Boga, wyśpiewujmy hymn na cześć Wszechmogącego Boga, który gromadzi nas w jedną rodzinę swoich dzieci. Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi upokój ludziom dobrej woli. Chwalim Ciebie, błogosławiam Ciebie, kłaniam się Tobie, prosławiam Ciebie. Dziękuję Tobie dla wielkiej chwały Twojej, Panie Boże, Władaru Niebiesny, Boże Ojcze Всемогутny, Panie Synie Jedynorodny, Jezu Chryste, Jezu Chryste, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Boże, Synie Ojca, jak bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jak bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jak siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo tylko Ty święty, tylko Ty nasz Pan, tylko Ty najwyższy Jezu Chryste, z Duchem Świętym, ale Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria. Gloria. Gloria in excelsis Deo.
Módlmy się. Uczestniczymy we mszy świętej koncelebrowanej. Ja sprawuję tę mszę świętą w intencji całej naszej parafii, w intencji naszych rodzin, prosząc Boga o błogosławieństwo dla nas, abyśmy zawsze w swoim życiu przeżywali cud Bożego Narodzenia, abyśmy zawsze nieśli tą dobrą nowinę, że Bóg jest zawsze pośród nas, że Bóg okazał nam swoją miłość i okazuje nam swoją miłość, żebyśmy byli świadkami tej Bożej miłości w dzisiejszym świecie, wypraszając też potrzebne łaski dla każdego z nas, Boże łaski. Polecam dobrocie i opiece Bożej wszystkich chorych, cierpiących, którzy łączą się z nami w sposób duchowy. Miłosierdziu Bożemu polecam naszych bliskich zmarłych, którzy należeli do naszej wspólnoty parafialnej, którzy nie doczekali tej pasterki, odeszli do Pana, wypraszając dla nich łaskę nieba. Ksiądz Paweł sprawuje tę mszę świętą w intencji dziękczynnej w dniu urodzin 4-latka Arnolda Dubrownik, prosząc Boga o błogosławieństwo na dalsze lata, o łaskę mocnej, żywej wiary, o dary Ducha Świętego, opiekę Najświętszej Maryi Panny, zdrowie i potrzebne łaski w życiu dla niego i dla całej jego rodziny, bliskich jego sercu. Ksiądz Roman sprawuje tę mszę świętą w intencji wszystkich tych, którzy przyczynili się przygotowali dla nas to przedstawienie bożonarodzeniowe, za dzieci, za młodzież, za siostry nasze, za rodziny tych dzieci i młodzieży, prosząc, aby Bóg też im błogosławił, aby tą radosną nowinę, którą oni nam dzisiaj przekazali, żeby oni tą dobrą nowiną żyli, żeby ta dobra nowina o Zbawicielu Jezusie Chrystusie przemieniała każdego dnia ich życie, ubogacała ich życie Bożą łaską, Bożą mądrością. W ich intencji modli się ksiądz Roman. Boże, Ty sprawiłeś, że ta Najświętsza Noc zajaśniała blaskiem prawdziwej światłości. Daj, abyśmy w niebie mogli uczestniczyć w radości Twojego Syna, którego tajemnicę wcielenia poznaliśmy na ziemi, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги пророка Ісаї. Народ, який хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае, над жыхарамі краіны смяротнага ценю зазяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць, ён весяліцца перад табою, як весяляцца ў час жніва, як цешыцца пры падзеле здабычы, бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розу прыгнятальніка ягонага, ты зламаў, як у дзень Мадыяма, бо ўсякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню, бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму, цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца, над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае ў правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуцяў учыніць гэта. Гэта Слова Божае. Narodziłся słonie, Zbawca Jezus Chrystus.
нарадзіўся сёння, Збаўца Езус Христос. Абвяшчайце з дня ў дзень Яго збаўленне, апавядайце між плямёнамі пра славу Яго, паміж усімі народамі пра цуды Ягоныя. Нарадзіўся сёння Збаўца Езус Христос. Няхай радуюцца нябёсы і весяліцца зямля, няхай шуміць море і ўсё, што яго напаўняе, няхай усцешыцца поле і ўсё, што на ім, няхай усклікаюць тады ўсе дрэвы лясныя. Нарадзіўся сёння Збаўца Езус Христос. Перад абліччам Пана, які прыходзіць судзіць зямлю, Ён будзе судзіць свет справядліва, а народы паводле сваёй праўды. Нарадзіўся сёння Збаўца Езус Христос. Читання послання святого апостола Павла до Тіта. Умілаваныя, з'явілася ласка Божая, збаўчая для ўсіх людзей, якая вучыць нас, каб мы, адрокшыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Хрыста, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, рублівы ў добрых учынках. Гэта Слова Божае. Абвяшчаю вам вялікую радасць. Нарадзіўся сёння збаўца, якім ёсць Хрыстос Пан. О, аллелуя, аллелуя. Аллелуя, аллелуя. О, аллелуя, аллелуя. Аллелуя, аллелуя. О, аллелуя, аллелуя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Сталося у тыя дні. Вийшов ад Цезара Августа загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірыне ў Сырыі. І пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з горада Назарета ў Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем, бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім
якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй. І нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго, і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ім уначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл пана, і хвала пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх, і сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак: знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслях». І раптам з'явілася з анёламі вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Глибоко поважаныя святары, ксёндз Віталій, пробашч парафіі святого Юзафа Рамесніка, благословленных сестер мучениц Новогрудка, дорогие святары, ксёндз Павел, ксёндз Роман, шановные велебные сестры, любая молодь, ханы и детки, милованные в Христе Пану, браты и сестры. Мы почули только что слово анёла: «Не бойтеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння у горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан». У гэтую святую ноч Божага нараджэння мы чарговы раз збіраемся разам з мільёнамі іншых людзей на зямлі, каб яшчэ раз падчас гэтай літургіі пачуць гэтыя цудоўныя словы, якія некалі прагучалі ў прысутнасці габрэйскіх пастухоў, якія вартавалі статак. «Абвяшчаю вам вялікую радасць», пачулі яны голас: «Сёння нарадзіўся вам Збавіцель». Дарагія мае, сёння адзначаем яшчэ адну пастэрку ў нашым жыцці. Па сваёй сутнасці яна такая ж, якой была і ў мінулым годзе, але ўсё-такі, напэўна, крыху іншая. Чаму такая ж? Бо тое ж самае Божае дзіця, якому аддаём мы пашану. А чаму крыху іншая? Ну, бо іншыя мы. Іншым з'яўляецца асяроддзе, якое мы ствараем зараз. І ўсё гэта робіць нашу сёлетнюю пастэрку асаблівай і, напэўна, непаўторнай. Сёння мы становімся сведкамі незвычайнай падзеі, аб якой так доўга марылі людзі. Ва ўрачыстым перажыванні таямніцы уцелаўлення нам спадарожнічае Божае Слова, і менавіта яно стварае такую спрыяльную і велічную атмасферу сённяшняй урачыстасці, каб наблізіць да нашых сэрцаў яе асноўны змест. Давайте ж пастараемся засяродзіцца над гэтым на Божым Слове, якое здольнае нам дапамагчы лепш зразумець і ўспрыняць тыя радасныя падзеі, якія мы перажываем падчас гэтай святой імшы. Вернемся да словаў з кнігі прарока Ісаі, якія мы пачулі літаральна некалькі хвілінаў таму. Ён кажа: «Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло». Аб якім святле распавядае гэты прарок, дарагія мае? Напэўна, цемру тут можам асацыіраваць з грахом, са смерцю. Чалавек, які трывае без Бога, народ, які жыве без Бога, напэўна, ходзіць у цемры. А гэта значыць, не мае ў сабе жыцця,
Аднак чаканне і надзея – гэта тое, што дапамагло людзям спаткаць сапраўднае святло, калі Божае Слова сталася целам і пасялілася між намі. І ў гэты час у нашых сэрцах ззяе вялікае святло, аб якім кажа прарок Ісая. Нарэшце заззяла надзея нашага збаўлення. І гэта Хрыстус, які ёсць нашым збаўцам, Ён прыйшоў на гэты свет поўны цемры граху і сваім словам і дзеяннем змяніў гэты свет, распрамяніў. У гэтую ноч заззяла святло для ўсяго свету. Дарагія мае, думаю, што ўсіх людзей можна так падзяліць, калі можна так зрабіць, на тых, якія трываюць у цемры, і тых, якія застаюцца ў святле. Божае Слова мае намер з'яднаць, пагадзіць і асвяціць усіх людзей на зямлі, але не можа гэта здзейсніць у адно імгненне. Людзі цемры – гэта людзі, якія не ведаюць, што такое добро, а што зло, не ведаюць сваёй мэты і дарогі, якая вядзе да святла. Не ведаюць і не жадаюць ведаць. Таму жывуць у цемры, граху і імкнуцца да вечнай цемры. І ўсё гэта таму, што не ведаюць праўдзівага Бога. Іншымі ёсць людзі святла, ці, як яшчэ кажа пра іх Езус, сыны святла. Яны ведаюць сваю канчатковую мэту, ведаюць і спазналі Бога. Ведаюць, што спатканне з ім у малітве ў святой камуніі азначае асвячэнне. Таму нараджэнне Хрыста можна параўнаць менавіта са святлом, бо той, хто не ведае Бога, ходзіць у цемры. А Хрыстус сам пра сябе пазней скажа: «Я ёсць святло свету. Хто ідзе за мною, не будзе блукаць у цемры, але будзе мець святло жыцця». Падзел гэта існуе і зараз, дарагія мае, у наш час. Дастаткова толькі паглядзець навокал. Колькі існуе ў свеце тэрору, забойстваў, непаразуменняў, зласлівасці, несправядлівасці, ненавісці паміж людзьмі. Добра пераказваюць гэтае слова Евангелія ад Яна, калі чытаем: «Святло прыйшло на гэты свет, а людзі не прынялі яго, больш палюбіўшы цемру». Нічога дзіўнага няма ў тым, што ў нас з'яўляюцца пытанні, якія мы можам ставіць перад сабою. Чаму так сталася? Чаму людзі больш любяць цемру, чым святло, якое прыйшло на гэты свет? Адказам на гэта, дарагія мае, з пэўнасцю могуць быць словы Хрыста: «Кожны, хто грашыць, ненавідзіць святло і не набліжаецца да яго, а толькі трывае ў цемры, каб не былі асуджаны яго ўчынкі». Дарагія мае, чалавек альбо ачышчаецца ад свайго бруду, альбо адкідае навуку Хрыста аб святле. Бо ачышчэнне – гэта вельмі цяжкая і, скажу так, балючая справа. Таму шмат людзей да гэтай пары жыве ў цемры. Язычніцкі свет ёсць усюды, дзе не ззяе святло, якое калісьці засвяціла ў Бэтлееме у халоднай стайні. Гэта Божае Слово, святло ёсць паўсюду. Паўсюду, у Амерыцы, у Еўропе, у Беларусі, а перадусім ведаеце дзе? Так, у сэрцы кожнага з нас. У маім і ў тваім сэрцы, дарагі брат і дарагая сястра. Калі мы яго падрыхтавалі, гэтае сэрца, або імкнёмся падрыхтаваць для Бога, то гэтае святло зараз ззяе менавіта ў нашых сэрцах, і няма там месца для цемры. Вельмі важна, каб святло Божага нараджэння не засланялася такімі падарункамі, справамі толькі знешнімі, матэрыяльнымі. Без сумніву, яны таксама вельмі важныя, але падтрымліваюць яны святочны такі настрой, але яны не могуць стаць на першае месца.
Дазвольце ў гэтыя святы Божага нараджэння галоўнае месца падрыхтаваць для Хрыста. Трэба, каб ён быў у цэнтры нашага жыцця, бо гэтыя знешнія ўпрыгожанні могуць закрыць перад намі сапраўднае святло, якое гарэла ў нашых сем'ях сярод нашых продкаў некалькі вякоў таму. І можа гэта крыху горкія такія словы для сённяшняй урачыстасці, але мы слугі святла, якое з'явілася на свет у постаці чалавека, і абвяшчэнне яго – гэта сэнс нашага жыцця. Але калі станем у праўдзе перад Богам, ці не скажа Ён нам тое самае? Я быў сярод вас, але вы не падрыхтавалі для мяне месца, не сустрэлі мяне, не прынялі ў свой дом. Нашы дамы, кватэры могуць быць вельмі прыгожа дэкараванымі, майстэрска ўпрыгожаны ялінкамі, мігатлівымі гірляндамі, цацкамі. Але ці ва ўсім гэтым ёсць месца для збаўцы, які прыходзіць, каб нарадзіцца ў нас? Для нас, якія прыналежым да катэгорыі людзей святла, гэтая ноч, якой мы цяпер перажываем, гэта ноч перамянення. Езус кожны дзень сярод нас адзін раз нарадзіўся і застаўся з намі назаўсёды. Ён, нашае святло, зараз і тут прысутны ў найсвяцейшым сакраменце. Ён пераможца цемры. Дарагія браты і сёстры, напаўняйцеся, напаўняйце гэтым святлом, якое сёння нарадзілася, напаўняйце свае сэрцы, нясіце яго ў свет, у свае сем'і, гарады, вёскі, сваё жыццё. Не бойцеся, бо, як кажа Христус, я з вамі ажно да сканчэння свету. З ім пераможам цемру, якая нас акружае, толькі з ім. Таму святкуйце гэтыя святы уззянні святла. І няхай сённяшняя еўхарыстычная літургія дазволіць кожнаму з нас адчуць і перажыць нараджэнне Хрыста. Нараджэнне Хрыста ў нашым сэрцы. Каб, выходзячы з гэтай святыні да сваіх сем'яў, кожны мог дзяліцца радасцю і святлом самога Бога, які з намі. Святлом, якое дазваляе глядзець хоць і ў нялёгкую будучыню, але галоўнае – глядзець з надзеяй. Віншую вас, браты і сёстры, віншую ўсіх людзей добрай волі з радасным і збаўчым святам Божага нараджэння. Сын Божы стаў чалавекам з любові да ўсіх людзей і ўсіх людзей збавіў. Усім вам жадаю шчаслівых святаў, святых добрых, спакойных, поўных духовай радасці. Няхай Езус, які прыходзіць да нас у Еўхарыстыі, знойдзе ў нашых сэрцах годнае жытло, у якім будзе прыняты з верай і любоўю, з адноўленым здзіўленнем, спакоем. А святло Бэтлеемскай зоркі няхай стане такім указальнікам на нашым шляху да сапраўднага шчасця. І гэтае пажаданне перадайце ўсім вернікам, якія не могуць перажываць гэтыя святы тут, у нашай святыні, у Лідскай фары, усім хворым і тым, хто не можа быць з намі па розных прычынах. Бог прыходзіць у іх Бэтлеем, і гэта іх дамы, памяшканні, можа, гэта і шпітальная палата, але перад усім гэта іх адкрытыя сэрцы, гэта іх Бэтлеем. Ён прыходзіць, каб яшчэ раз сказаць кожнаму з нас: не бойся. Я стаў чалавекам, каб дзяліць з табой твой лёс, каб напоўніць тваё жыццё Божым жыццём, і каб радасць твая была поўнай. Са святам, дарагія мае, Христус нарадзіўся, Бог аб'явіўся, славім Яго. Амэн.
Teraz, moi drodzy, będziemy wyznawać naszą świętą wiarę na słowa i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało, wszyscy uklękniemy. Wierzę w jednego Boga, mogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, stworzony, Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechu i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Мы почули слово радостной новины про то, что Бог с нами, оживленные верою в Божие Слово, представим нашему Отцу в небе супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый Костел, как он обещал усему свету вечную любовь Бога, объявленную у Христе. Тебя просим. Молимся за тых, кому доручена миссия обещания Божьего Слова, как она рупливо и отдано выполнила свое задание. Тебе просим. Молимся об спокою во всем свете, как каждый человек открыл свое сердце для Христа, який является границей спокою. Тебе просим. Молимся за тих, хто знаходиться у військовій службі, як Христос, який приходить на землю, одарив їх справжньою радістю. Тебе просим. Молимся за хворих і самотних, як радость Бетлеемской ночи наповнила їх серце надією. Тебе просим. Молимся за нас, тут присутних, как мы имкнули своим життям прославлять Бога. Тебе просим. Молимся в интенции этой святой мши о потребной ласке, благословления Божия, благословление особливое новонародженного Иисуса Христа, который является любовью, спокоем, радостью, надеей для всей нашей парафии, а для померлых об житье вечное. Так само молимся в интенции подяки Пану Богу за прожитые 4 годы Арнольда Дубровник, выпрошиваючи для его дальнейшие Божие ласки и дары у развитии духовным и физичным для его, так само для его близких. Тебе просим. Милосердный Божий ученика прийсти на землю утеловленного слова заяснило в наших сердцах святло Твоей правды. Праз Христа, Пана нашего. Благословенная, Господи Боже, Святого
święte, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, ogłaszają. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wszechmogący Boże, przyjmij z upodobaniem dary złożone w świętą noc Narodzenia Pańskiego i przez tajemniczą wymianę darów daj nam udział w bóstwie Twojego Syna, w którym nasza ludzka natura zjednoczyła się z Tobą przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, wieczny Boże, albowiem przez tajemnicę wcielonego Słowa zajaśniał oczom naszej duszy nowy blask Twojej światłości, abyśmy poznając Boga w widzialnej postaci zostali przezeń porwani do umiłowania rzeczy niewidzialnych. Dlatego niebo i ziemia z uwielbieniem śpiewają Tobie pieśń nową i my z wszystkimi zastępami aniołów wysławiamy Ciebie razem z nimi wołając. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy świętą noc, w której Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela,
Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, biskupem Józefem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi. Dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić: Cze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażmy sobie znak pokoju. Który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem, obdarz nas pokojem. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedynej prawdziwej.
Módlmy się. Panie nasz Boże, z radością obchodzimy narodzenie naszego Odkupiciela. Spraw, abyśmy przez święte życie zasłużyli na zjednoczenie z Nim w wieczności. Przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawienistym Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawienistym świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię, w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam mu przeznaczyłeś. Дорогие мои, великий дякую вам за супольную молитву, за ваше трыванне при Христе, за менавіта гэтую пастэрку, таксама за вашу прысутнасць на гэтай пастэрцы. Вялікі дзякуй за сведчанне вашай веры. Вялікі дзякуй таксама моладзі, якая дапамагала нам так цудоўна перажыць гэтую літургію, за гэты цудоўны спеў. Дзякуй вялікі. І ўсім вам, дарагія мае, за вашу прысутнасць, за вашу малітву, за ваши открытые сердца. Припоминаем таксама, што сёння святыя імшы яшчэ ў нашым касцёле о гадзіне 9, 11, 13 і ў 18:30. О гадзіне 16 сёння святой імшы не будзе. Паслухаем таксама віншаванне нашага біскупа. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, дорогие верники диецезии, перед нами цудоўныя святы Божага нараджэння, якія мы перажываем заўсёды у асаблівай атмасферы цеплыні і сярод самых блізкіх людзей. Хоць сёлетнія святы, напэўна, будуць іншыя, чым усе, якія мы памятаем. Аднак Божае нараджэнне заўсёды прыносіць радасць і надзею. Надзею, што з Божай дапамогай мы пройдзем разам праз гэты цяжкі час і хутка зноў зможам нармальна жыць, функцыянаваць, арганізоўваць у тым жа фармаце, што і раней, усе нашы дыяцэзіяльныя ўрачыстасці і сустрэчы, якія ўзбагачаюць нашу веру і набліжаюць нас да Пана Бога і іншага чалавека. Перш чым гэта стане магчыма, жадаю ў гэты святы час нараджэння Пана быць блізка да вашых сем'яў, парафіяльных супольнасцяў, чалавечых сэрцаў. Жадаю быць разам з вами праз малітву, захоўванне нашых традыцый праз веру і любоў. У гэты выключны і адзіны на працягу ўсяго года вігілійны вечар жадаю падзяліцца аплаткай з усімі, каб гэтыя святы зблізілі нас яшчэ больш адзін з адным, нарадзілі ўзаемную зычлівасць і дабрыню, жаданы мір і прабачэнне, якія як ніколі патрэбныя нашаму грамадству і нашай краіне. Няхай гэтыя святы схіляюць нас усіх да чуласці у дачыненні да хворых, бедных, самотных і церпячых. Дарагія браты і сёстры, жадаю, каб святкаванне Божага нараджэння было часам нараджэння і ўмацавання ў нас самага лепшага, прыгожага і высакароднага. А новы 2021 год, які набліжаецца, быў поўны добрых хвілін, даў пачуццю бяспекі, а таксама ўпэўненасць, што Божая любоў спадарожнічае ўсім тым, хто ёй давярае. Благаслаўлённых святаў Божага нараджэння і шчаслівага Новага года. З пастырскім благаслаўленнем падпісаны Александр Кашкевіч, біскуп Гродзенскі. Дарагія мае, да гэтых віншаванняў таксама далучаюся і я. Ужо былі такія віншаванні падчас хамілі, падчас сказання. Знаете, эти праздники Рождества Христова – это праздники, когда мы так отчетливо переживаем такую простую правду, но очень важную правду в нашей жизни, что Бог всегда рядом, что мы очень нужны Богу, что Он очень сильно любит каждого из нас. И Его слова, что «Я всегда рядом», это не просто слова, это реальность, которую мы можем переживать
каждый Божий день. И мы не одни. Мы никогда не будем уже одиноки. В тот момент, когда Господь пришел на нашу землю, небо соединилось с землей. Бог стал одним из нас. Во всем уподобился к нам, кроме греха. Он настоящий Бог, настоящий человек. Иисус, Сын Божий, наш брат. И Он всегда верен нам. И Он никогда не перестанет нас любить. И эта мысль, эта правда, она, конечно же, окрыляет. Это великий дар, это, конечно, большое задание. Поэтому желаю нам переживать вот эту правду и держаться этой правды во что бы то ни стало, потому что если с нами Бог, кто против нас? Знаете, еще такой момент. На рождение Христово, это по-нашему день рождения Иисуса, да? День рождения Иисуса, Сына Божьего. И Господь всех нас пригласил сегодня и в эти дни приглашает на свой день рождения. Но когда к нас приглашают на день рождения, мы что делаем? Мы, конечно же, собираемся, да? И мы думаем: Боже, ну что ж этому человеку подарить, да? Он все имеет, а что ж ему можно подарить, да? И мы все думаем, что подарить там нашему близкому человеку, которого мы любим, которого уважаем и так далее. И что-то там приносим с собой на день рождения. И вот, знаете, я подумал в этих днях: Боже, ну что я могу тебе подарить в твой день рождения? И, у меня была такая большая проблема, честно вам скажу, потому что, знаете, когда я, например, подумал, что я могу дать Богу то, что мое, то, что только мое. И я сначала думаю: Боже, я тебе в даре, как дар, как презент, как подарок, еще раз и еще раз подарю вновь и вновь свою жизнь. И сразу я понял, что, нет, подожди, жизнь-то дал тебе Бог, это Его подарок тебе. Думаю, сердце свое подарю, душу. Тоже понял, что это Бог мне дал, это Божий подарок для меня. Я думаю, что ж, хорошо, тогда я подарю ему какие-нибудь хорошие поступки, ведь я в Адвенте какие-то постановления делал, держался как мог. Вот эти поступки хорошие дам ему. Я тоже понимаю, что прежде чем я подумал что-то хорошее сделать, Бог дал мне свою благодать, чтобы я это смог сделать. Это снова же Его заслуга, это не моя какая-то заслуга. Это Он мне дал дар этот, выдержать в каких-то постановлениях. Снова же это Его подарок для меня. И я, честно скажу вам, сначала так подумал: хорошо, но все равно, как же без подарка идти, да? Это у нас тоже так, как я без подарка пойду? И здесь то же самое. И я, знаете, пришел к одному только выводу. Я могу Богу подарить свою слабость. Я Ему могу подарить только свой грех, потому что это только единственное, что мое. Это мой грех. И самое удивительное, что Бог, наверное, именно этого хочет. Когда я беру Библию в руки и читаю о рождении Иисуса, именно об этом говорит рождение Иисуса. Предвечное Слово Отца пришло на землю, чтобы быть одним из нас и принять на себя мой грех. И через Боговоплощение, через рождение, через смерть на кресте и через воскресение победить мой грех. И сегодня, в этот день рождения Иисуса, я Ему отдаю свой грех, свою слабость.
И знаете, когда я уделял коммунию святую, я именно об этом тоже подумал, потому что вы принимали ее с чистым сердцем. В святой исповеди вы отдали Богу свой грех, и Он его принял, а взамен дал вам свою любовь, которая исцелила ваше сердце и вашу душу. Это чудесная замена. Так может только Бог. Но когда ты чувствуешь, что Он это делает с тобой, то иногда хочется даже заплакать, как сильно Бог меня любит. Иногда даже страшно подумать, как Он сильно нас любит. Поэтому не бойтесь отдавать Богу свои слабости. Он поэтому пришел, чтобы спасти нас, чтобы взять на себя наши слабости, отдать нам силу. Поэтому желаю всем нам жить вот в этой силе Божьей, в Божьей любви, в Божьей доброте, в Божьей правде, в Божьей справедливости. Это все Его сила, которую Он нам сегодня дает. Вроде мы должны Ему дать в день рождения больше, а Он дает нам в свой день рождения намного больше, чем мы. Поэтому прославляйте Бога. Поэтому всегда пребывайте в радости, потому что если с нами Бог такой чудесный Бог, то нет у нас места для смутков, для какой-то горычи такой, знаете, жизненной. То, что я говорил, пребывайте в светле Божьем. Тогда точно знаешь, куда идешь. Тогда точно знаешь, что ты достигнешь цели, к которой ты идешь. Потому что ты твердо держишь за руку самого Господа. Вернее, Он держит нас. Не вырывайтесь из этих объятий. Еще раз всех вас, всех нас с этим чудесным праздником Рождества. Пусть Бог благословит каждого из нас, укрепляет в нас веру, надежду, любовь, чтобы наша жизнь изменялась в лучшую сторону, и чтобы будущее нашей страны, нашей Белоруссии было все более счастливее и счастливее. Еще раз большое спасибо всем. Примите Божие благословение. Еще извиняюсь, я обещал это сделать. Мы сегодня созвонились с нашим миссионером, ксензом Анджеем Гончаром, и он всем передает огромнейший привет и свои поздравления с Рождеством Христовым. Поэтому я должен был это сказать, я ему обещал, поэтому исполняю то, что обещал. Всех вас он поздравляет и молится за всех нас, а мы будем молиться за него. Пан з вами. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.